Я дасылаю вам свае шчырыя вітанні. Азірнемся разам на навакольны свет. Фарбы — гэта не проста колеры. Нават калі наўкол шэрань, можна стварыць сваю палітру. Палітру эмоцый, пачуццяў, адчуванняў, новых людзей, песень і прадчуванняў. Мы насыцім будзённасць гэткімі фарбамі. Час выпраўляцца ў новую фальклорна-гістарычную экспедыцыю. Сёння яе парадкавы нумар 698. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае краіны. Ой, из-под горы, да из-под кручи, да рыпят, рыпять возы идучи, да рыпят, рыпять возы идучи. Возы рыпят, да ярмы трашчат, да валы, валы сумна едут, да валы, валы сумна едут. О, мой милый, да чернобривый, Ён валов, валов паганяе, ён валов, валов паганяе. А ён володы паганяе. Сапёлачку, сапёлачку играе, сапёлачку, сапёлачку играе. Сапёлачка, да цярніначка, араховая, арховая дзевіца, араховая, арховая дзевіца. Ой, из-под горы, да из-под кручи, да рыпят, рыпят возы идучи, да рыпят, рыпят возы идучи, да рыпят, рыпят возы идучи. Найперш вырашылі паехаць бліжэй да абласнога цэнтра. Ад сталіцы 294 кіламетры. І мы ва Ўрыцкім Гомельскага раёна. Тутэйшы народны калектыў аматарскай творчасці «Скарбніца» — людзі, з якімі можна бавіць час бясконца. Менавіта да іх мы і вернемся акурат пасля азнаямленчага візіту ў студыю гуказапісу. Там ужо гатовыя распачаць работу па аздабленні толькі пачутыя песні. Кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Ксенія Жангарова. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх, хто любіць беларускую народную музыку і нашых беларускіх выканаўцаў, нашых беларускіх артыстаў. Наогул, абірая прафесію артыста, гэта заўсёды латарэя. Можа пашчасціць, а можа і не. Як з гэтым жыць? Зараз даведаемся разам з вамі. Традыцыйна не толькі паслухаем, але ўсё убачым на свае вочы. Наперад, сябры. Ксюша, добрый день. Сергей, здравствуйте. Очень рад, что ты к нам сегодня зашла в студию, потому что много раз видел тебя на выступлениях, концертах, и вот так хотел с тобой поработать. Наконец-то это осуществится. Что ты скажешь о нашей песне, которая тебе досталась? С вокальной точки зрения я не могу сказать, что она прям сложная. Она, на мой взгляд, такая бытовая жизнь. Там девушка рассказывает, как милый едет, волов погоняет. То есть какая-то такая сцена бытовой жизни, вполне себе интересная для слушателя, как мне кажется. Все-таки из бытового наша жизнь и складывается. То есть ты будешь петь душой? Конечно. А голос — это так, в помощь, на всякий случай? Голос — это способ выразить свою душу. Ксения Жангарова, выпускніца Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі, педагог па фартэпіяна гімназіі каледжа пры акадэміі, аўтар вакальных аранжыровак, лаўрэат міжнародных конкурсаў, стыпендыят спецыяльнага фонда прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Мне миленькие рукавички даровал, с подарунком милые ручки целовал. Раз, два, три, люли, люли, с подарунком милые ручки целовал. Раз, два, три, люли, люли, с подарунком милые ручки целовал. Рукавички ты пораненные, ой, не ношены, не мараные. Раз, два, три, люли, люли, ой, не ношены, не мараные. Раз, два, три, люли, люли, ой, не ношены, не мараные. А мой милый на скаку, а я яму да блинов напеку. Раз, два, три, люли, люли, а я яму да блинов напеку. Раз, два, три, люли, люли, а я яму да блинов напеку. А мой милый на порог, а я яму на талерке пирог. Раз, два, три, люли, люли, а я яму на талерке пирог. Раз, два, три, люли, люли, а я яму на талерке пирог. Найперш прыпыняемся ў Гомелі. На пачатку 19 стагоддзя граф Паскевіч Рыванскі стаў уладальнікам часткі мястэчка Гомель, набыўшы румянцаўскую сядзібу. У парку Румянцевых Паскевіча ў 1809-1819 годах па ініцыятыве і на сродкі дзяржаўнага канцлера графа Мікалая Румянцева быў узведзены кафедральны сабор, галоўная святыня горада. Аўтарам праекта стаў англійскі архітэктар Джон Кларк. Менавіта сюды з Пецярбурга і быў прывезены і захаваны ў храме прах графа. У 1935 годзе тут размесціўся аддзел гістарычнага музея. З 1962 па 85 у будынку працаваў гомельскі планетарый. У 1989 годзе сабор святых Пятра і Паўла быў вернуты праваслаўнай царкве. Молодицы молодые, молодицы молодые, все добрые человеки тихие, все добрые человеки тихие. Вы у меня мужичища, вы у меня мужичища, не пуская на улицу на игрища, не пуская на улицу на игрища. А я ж яго обдурила, а я ж яго обдурила, не соленого пошел наварила, не соленого пошел наварила, наварила, накормила, наварила, накормила, ще пошла ему постель постелила, ще пошла ему постель постелила, постелила, да прислала, постелила, да прислала, сама вышла на улицу погуляла, сама вышла на улицу погуляла. Погулявши, шла додому, погулявши, шла додому, зустракає старий дід з бородою, зустракає старий дід з бородою. Де ж ти була, моя жонка, а де ж ти була, моя жонка? Що і вчора, і з вечора наведена, що і вчора, і з вечора наведена. Я в кошарі ночувала, я в кошарі ночувала, з молодими мужиками розмовляла, з молодими мужиками розмовляла. Гуляй, милая, гуляла, гуляй, милая, гуляла. Ты же все свои заботы прогуляла, ты же все свои заботы прогуляла. Добрыя чалавекі, ці ліхія, ці добрыя чалавекі, ці ліхія. Вяртаемся з Урыцкага і працягнем далейшыя вандроўкі па Гомельшчыне. Наперадзе азнаямленчы візіт у Чабатовічы Буда-Кашалёўскага раёна. Ад Мінска 273 кіламетры. Так што, калі лянуецеся ехаць, заставайцеся з намі. І зможаце і паглядзець, і наталіцца самабытнымі песнямі у выкананні народнага ансамбля народнай песні «Верас». Гэта планы на бліжэйшую будучыню. А ў сапраўднасці завітваем у студыю гуказапісу, дзе шчыруюць над новым абліччам народнай песні кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка, педагог Ксенія Жангарова. Вот фанера немножко рваная, ты тоже можешь шафлить. Спады кручы, да рыпять вазы ідучы, да рыпять вазы ідучы. Ой, з-пад гары. Можешь свинговать. Вазы рыпять, да ярмы трашчаць, да валы, валы сумна едуць. Спасибо. Ну что ж, начало очень даже многообещающее. Вот столько энергии, столько молодости, столько силы. Вот. И все это не случайно, потому что я знаю, что по специальности у тебя пианистка. И кроме того, я знаю, что у тебя абсолютный слух. Как говорят, ты абсолютница. Абсолютница. Вот, скажи, как ты представляешь мир сквозь призму абсолютного слуха, сквозь призму своего образования? Я очень часто слышу какой-то звук, и мне сразу он как будто бы говорит свою ноту. Это бывает достаточно странно. То есть я слышу какой-то звук, и все, у меня сразу там в голове ля, до, фа, то есть любая нота. Поэтому вот такие бывают какие-то у меня метаморфозы. Слышу прям название нот в каком-то даже совершенно обыденном звуке, не обязательно в музыке. Говорят, что фа диез — это та волшебная тональность, в которой все песни получаются, ну, большинство песен получаются хитами. Фа диез я слышала про ля минор. Про ля минор, да? Ну, хорошо. Но это близкие ноты там. Да. Ничего. Ну, ты слышишь это? Я не знаю. Для меня, наверное, нет. Для меня просто каждая тональность имеет какую-то краску. Ну, условно, ре мажор — это что-то солнечное, светлое. До минор — это трагичность какая-то, драматизм. То есть какими-то цветами иногда тональности для меня тоже говорят. Твоя рабочая тональность? Может быть, до минор? Кстати, какая песня, что мы сегодня поем, она... До минор, ты только что сказала, что это трагичность. Ну вот так вот бывает. То есть артист должен выплывать из любой ситуации, в том числе и из драматичной тональности перенестись в какой-то позитив, да? Ну потому что песня у нас, да, в миноре, но она носит достаточно подвижный характер и живой. Хорошо. Что касается позитива, его нам от тебя достаточно. Продолжаем в этом же духе. Грае з вечара да ранку, хлопцы любых выбіраюць, а я без каханкі. Сказаў, як звязаў, я і так харошы, а як жонку прывяду, трэба многа грошай. Сказаў, як звязаў, можа, памылюся, пакуль я не жанаты, хлопца не скалюся. Мяне госці запрашаюць, хлопцы прыяцелі, як адзін ганец стараюць, быццам звар'яцелі. Сказаў, як звязаў, я і так харошы, а як жонку прывяду, трэба многа грошай. Сказаў, як звязаў, можа, памылюся, пакуль я не жанаты, хлопца не скалюся. Ой, ты хутару малу, хоче з мяне смяецца, мне не ў вочы так салодка сэрца звяецца. Сказаў, як звязаў, я і так харошы, а як жонку прывяду, трэба многа грошай. Сказаў, як звязаў, можа, памылюся, пакуль я не жанаты, хлопца не скалюся. Мы працягваем наталяцца прыгажосцю збудаванняў, што ўваходзіць у Гомельскі палацава-паркавы ансамбль. У прыватнасці капліцы пахавальні Паскевічаў, пабудаванай напрыканцы 19 стагоддзя. Гэта складанае архітэктурнае збудаванне, у пахавальні якога знаходзяцца пахаванні васьмі прадстаўнікоў роду. Канчатковы праект быў зацверджаны 21 снежня 1869 года архітэктарам імператарскага двара Манігеці. Будаўніцтва распачалі ўвесну 1870. Пастаўлялі камень і гатовыя мармурныя дэталі ў Гомель кіеўскі магазін мармурных, гранітных і лабрадорных вырабаў Тузіні і Росі. Пасля рэвалюцыі з пахавальні зніклі прадметы культавага прызначэння. Самую сур'ёзную шкоду прынесла помніку Вялікая айчынная вайна. У 1953 капліца пахавальня была ўзята пад ахову дзяржавы як помнік архітэктуры рэспубліканскага значэння. Зорка і чарова місяця шукає, добре погуляє, літи не буває. На коня, на кожне доло, когда дому зовет и привез нас дому. На коня, на кожне доло, когда дому зовет и привез нас дому. Дякую вам великий, за столи багаті, нехай не минує щастя ваші хати. На коня, на кожне доло, когда дому зовет и привез нас дому. На коня, на кожне доло, когда дому зовет и привез нас дому. От души жадаем мы во светлой доле, как еще зышлися разом все цепони. На коня, на кожне доло, когда дому зовет и привез нас дому. На коня, на кожне доло, когда дому зовет и привез нас дому. На коня, на кожне доло, когда дому зовет и привез нас дому. На коня, на кожне доло, когда дому зовет и привез нас дому. А цяпер час на аднаўленне песень, што былі створаныя намі ў тыя часы, калі праект знаходзіўся ў стане немаўляці. Жанна Піваварова, «Ходзіць Ваня» у рубрыцы «Простыя песні». Ходит Ваня по улице, ходит Ваня по улице, и он похаживает, и он похаживает. Катюшинова кошечка, Катюшинова кошечка, и он поглядывает, и он поглядывает. Ти ты спишь, Катюша, душа, ти ты спишь, Катюша, душа, ти ты так ляжешь, ти ты так ляжешь. Я не сплю, Ванюша, душа, я не сплю, Ванюша, душа, найбольш так ляжу, найбольш так ляжу. Найбольш так я, Ваня, ляжу, думу думаю, як мне Ванюшу научить ко мне ў гости ходить. Ты не иди, Ванюша, вулкой, ты не иди, Ванюша, вулкой, перавулачкаю, перавулачкаю. Ты не голосом кричи, ты не голосом кричи, соловьем свищи, соловьем свищи. І зноўку на пэўны час прыпыняем свае вандроўкі, хаця наперадзе яшчэ адзін пераезд. Мы мусім трапіць у Валосавічы Чачэрскага раёна. Ад Мінска далекавата, 331 кіламетр. Але што толькі не пераадолееш дзеля ўлюбёнай справы. Для нас дакладна аніякіх перашкодаў не існуе. Таму і завітаем да народнага фальклорнага калектыву «Ажына». Акурат пасля традыцыйнага візіту ў студыю гуказапісу да кампазітара Сергея Сухамліна і лаўрэата шматлікіх прэстыжных конкурсаў Ксеніі Жангаравай. А мой милый, да чарнабрывы, ён валоў, валоў паганяе, ён валоў, валоў паганяе. Вот хорошо, высокие ноты, вот эти, они здесь очень в тему. А ён валоў, ды паганяе, ды ў сапёлачку грае, ды ў сапёлачку грае. Мы с тобой записали почти всю песню, используя те мелизмы красивые, которые ты употребляешь. Это очень здорово. Спасибо. Каждый певец, как и каждый актер, мечтает стать режиссером, каждый певец становится почему-то преподавателем. Чем это обусловлено? Кому ты преподаешь, сколько у тебя учеников и вообще насколько тебе это нравится, трудно или необходимо? Ой, я очень люблю свою деятельность, и для меня исполнительская деятельность моя неразрывно связана с педагогической, потому что хочется какой-то свой сценический и даже где-то жизненный опыт передавать младшему поколению. Учеников у меня очень много, потому что несколько работ, и они разных возрастов. Они от маленьких, условно, 5-6 лет, до студентов колледжа, это 18-19. И со всеми нужно найти общий язык. Понятно, что с разными детьми ты одинаково не будешь разговаривать, не будешь одинаково строить диалог, не будешь одинаково им преподносить информацию. Поэтому ты где-то еще и над собой работаешь, учишься быть гибким, лояльным. Что касается лояльности, гибкости и привлекательности, у тебя этого хватает. Влюбляются ли в тебя ученики твои? Я не знаю. Я не знаю. Ну что ж, хорошо. Давай с этим веселым настроением закончим нашу песню. Свет беленький, весь кружился, ой, да на грудях рассадился, ой, да на грудях рассадился. Ой, орол мой, сизокрылый, расскажи-ка правдочку, где мой милый? Расскажи-ка правдочку, где мой милый? А мой милый на заводе, ой, да. ты ажанюся. Мы працягваем нашыя пашуковыя экспедыцыі і гэтым разам замест матэрыяльных культурных здабыткаў распавядзем, якія міфы і адпаведныя істоты насялялі свет, дзе жылі нашыя продкі. І хто ведае, мажліва, яны і зараз побач. Пра гэта ў рубрыцы «Простыя казкі». У кожнай беларускай вёсцы існавалі свае забабоны. Таму цікавых таямнічых гісторый у нашай краіне мелася багата. Асобныя з іх захаваліся нават у судовых дакументах. Вот жыла одна сям'я, два браты. У кожнага была свая сям'я, яны жылі ў адной хаце. Адзін пасварыўся з іншым, усё проста стандартная бытавая сітуацыя. А тут здарылася так, што адзін з гэтых братоў, магчыма, па апісанню, атрымаў інсульт. Ну, вяртаўся з поля, яго там неяк скруціла, і ўсё. Прынеслі яго ў хату, паклалі на покуць, ён праз некалькі дзён памёр. Але ён не паспеў памірыцца са сваім братам. А лічылася, што калі ў чалавека засталіся няскончаныя справы, то ён можа і ажыць. Праз некаторы час, як пахавалі гэтага чалавека, жонка жывога брата стала чуць, як хтосьці па хаце ходзіць і стаіць над ёй. Ось так шуміць неяк. І яна спужалася. І старыя людзі сказалі, што, магчыма, ён нажыў і хоча кроў выпіць, то есть крывасмокам. У крывасмока ператварыўся, яго ж няскончаная справа. Менавіта з судовых дакументаў стаўся вядомым працяг гэтай гісторыі. Раскапалі гэтую магілу і адрубілі гэтаму чалавеку, на жаль, галаву. Апроч такіх жудасных гісторый маюцца і весялейшыя, як, напрыклад, такая. Раней пэўныя асобы давалі клятву перад Богам, што піць не будуць. Але людзі заўважылі, можа, і жонка, і такі таксама далі клятву, што яны піць не будуць, але пілі. Праўда, не самагонку, а там нейкую настойку слабую. Іх выцягнулі на вуліцу, пабілі і прывязалі спінамі да масленічнага слупа. І заткнулі гаспадарчае мыла ў рот. Так гаротнікі і прастаялі цэлы дзень, пакуль вяскоўцы весяліліся на кірмашы. Мыла, мяркуючы па ўсім, мусіла ачысціць рты, якія парушылі клятву, дадзеную Богу. Яшчэ не ўсё мы распавялі пра міфічную спадчыну нашых продкаў, так што чакайце працягу. Што ж, варта больш далікатна ўспрымаць навакольны свет, каб не парушыць крохкую рэчаіснасць навакольных сусветаў. Ламала я й розу щедрика кота. Ламала й бросала щепа два рота. Ламала й бросала щепа два рота. Ламала й бросала щепа два рота. Не смейся, казача, что я сирота. Не смейся, казача, что я сирота. Не смейся, казача, что я сирота. Пришел бы ты в сваты, но я не пошла. Пришел бы ты в сваты, но я не пошла. Не думай, девчина, к тебе не приду. Объеду. На платке раздала, а мне молодому разлуку дала. А мне молодому разлуку дала. І вийшла й дівчина засмученая. Наверно, дівчина зарученая. Наверно, дівчина зарученая. Хорошо, а как тебе работалось с этой песней? Скарбница исполнила ее так, как она ее чувствует, но и ты, мне кажется, тоже исполнила так, как ты ее чувствуешь. Какие у тебя останутся впечатления после нашей работы? Ой, у меня останутся самые приятные впечатления. Мне было безумно легко работать, позитивно. Мне хотелось, да, привнести в эту песню какое-то движение, какой-то динамизм. Опять же, да, как мы говорили, несмотря на минорную тональность, немножечко ее разукрасить радужными красками. Благодарю коллектив «Скарбница» Гомельского района за предоставленную песню и возможность с ней поработать. Спасибо большое за то, что пришла к нам, спасибо за то, что пела, спасибо Скарбнице за песню. До встречи, Ксюша. До встречи. Што я маю вам сказаць? Вось і мінуў час, выдаткаваны на стварэнне новыя вакальна-музычнай афарбоўкі для народнай песні. Застаецца ў мінулым і нашае супольнае падарожжа па Гомельскай вобласці. Слухаем «Ой, з-пад гары» у выкананні Ксеніі Жангаравай. І сустракаемся праз тыдзень. Нас чакае падарожжа ў Бабічы Чачэрскага раёна. І абяцаю, яно будзе незабыўным. Да таго ж, не забывайцеся, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю.